Мяне завуць Аджынавіч Дар'я, Уладзімір Дубоўка. О Беларусь, моя шыпшына. О Беларусь, моя шыпшына. Зялёны ліст, чырвоны цвет. У ветры дзікім не загінеш, Чарнобылем не зарастеш. Пялёсткамі тваімі стану, надзіды сэрца на калю. Тваіх вачэй пад колер сталі, праменні ясныя люблю. Ніколі проймі з дзікім ветрам не развіваць дзявочых кос. Імкнешся да камуны свету, каб радасць красавала скрозь. Варожасць шляху не зачыніць. У перашкодах дух расце. О Беларусь, моя шыпшына, зялёны ліст, чырвоны цвет.